Добрый вечер. У меня не працуе геймпад. Зараз я его влаштую і будзем пачынаць. Калі хтосьці гэта глядзіць. Працуе. О. Ну што ж, гэта маё першае праходжанне на гэтым стрыме. Я буду намагацца перакладаць з ангельскай мовы. Ну, калі будзе пасля ўжо кат-сцэны. Я не буду перакладаць падчас кат-сцэны. Вось. Праца.
Постараюсь. Мгм. Узровень баёўкі нармалёвы будзе, а загадак будзе складны. Where am I? Дзе я? Нагадвае першую частку, шчыра кажучы. Мгм. Ліхтарик. Включаецца, выключаецца. Ой, бля. Мгм. Штосьці памятаю управлянне яшчэ з другой часткі. Не? Было. Зачынена. Ну, я спадзяюся, што гэта будзе як у першай частцы. Мы пачынаем, нас тут павінны забіць. Таму што з нажа іх вельмі доўга будзе. Трэба будзе убіваць. Мгм. Яны ушлі? Ой. Ладно, паспрабую паваяваць. Да. Я забила его.
М-м-м-м. Это мой шанец. Нет. Ну ладно. Ой, ну прям як першая частка. Стоит сказать, что я гуляла толькі ў першую і другую арыгінальныя Silent Hill'ы. What a nightmare. Что за кошмар? Да ну, мы пачынаем не ў Silent Hill'е. Dad, it's me. Yeah. Sorry I didn't call sooner. Yeah, I guess I was. Anyway, I'm coming home now. Oh, I didn't get that thing you asked me to. Okay. Okay, I will. I love you too, Dad. Heather, I need to speak with you. My name is Douglas Clark. Так, не кацісь, я зараз паспрабую штосьці зрабіць з гэтымі з гэтым зупыненнем. Ну, напрыклад, вось так. I'm a
detective. Really? Well, nice talking to you. Єй. Hold on. There's someone that wants to meet you. Just let me have an hour. No, half an hour of your time. My daddy always told me not to talk to strangers. This is very important. It's about your birth. I'm not interested. Are you still following me? Do I have to scream? Sorry. I'll wait here. Якийсь странный детектив нас преследует и говорит, что он хочет поговорить с нами об нашем нарадженні. А мы такі, не. Нас чакае наш тата. Гэтая адзнака на люстэрцы выглядае вельмі знакома. Адкуль я яе ведаю? Дзе я яе бачыла? А чаму моя галава баліць, калі я намагаюсь успомніць пра тое, дзе я бачыла гэты адзнаку? Гэта захаванне... Ей... Наш першы. Мне не падабаюцца люстэркі, як быццам там невядомы свет на той стороне. Хтосьці глядзіць на мяне, і гэта не сапраўды не я, а просто той, хто мяне іміціруе у гэтай люстэркі. Я ведаю, як глупа гэта гучыць, но гэта тое, як я сябе адчуваю. І калі я думаю аб гэтым, мне просто становится дрэнна. Вышлі праз акенца. Добра. Шлях далей заблакаваны коробкамі і іншымі рэчамі. Я не могу прайсці. Мы пачынаем не ў Сайлент-Хіле. О май гад. Далей што? Ну, гэта, конечно, мне дапаможа. Мабыць, абайсці. Ладно, все, не парься. Ну, як гэта машына тут увогуле запаркавалась? Ну, гэта пытанне. Замок не працуе, дверь не адчыніць. Тое ж самае. Многа ўсяго, но нічого, што можна выкарыстаць. Зачынена. Не адчыняецца.
зачынена. Печера. Stay back! Не подходь. Get the hell away from me! Не подходь до меня. What the hell is this thing? Что это за фигня? Гэта не чалавек. Я ніколі не чула аб такой жывёле. І гэта не касцюм. Звучыць, як быццам я з'ехала з глузду. Калі я гавару гэта, но пачвара гэта адзінае слова, якім гэта можна назваць. Но я не думаю, што я з'ехала з глузду. Нічого. Не той час і не то месца для шопінгу. Я не могу сказаць, гэта мярцвец. Трэба ли паліцыі званіць? Не тое, што яны паверылі, каб я сказала, кагосьці убіла пачвара. Мы можем повернуться назад. Раз в эту дверь. Шопінг-цэнтр цэнтральнага парку. Мапа. У нас ключ ад нашага дому. Апартаменты 102. Дейзі Вілла. Пендант. Мой тата падарыў мне гэтую падвеску на маё дзень народжання. Яна адна з маіх найлюбімейшых. Унутры, як
якаясь драгацэннасць, як чырвоны штосьці чырвонае. Калі я запытала тату, што гэта было, ён адказаў, што гэта проста каб шанцавала. Но ён таксама сказаў мне заўсёды храніць гэта і ніколі не здымаць. Зброя. Нож. Ведаю, што гэта жудасна, но мне проста падабаецца хадзіць з гэтым. То бок яна з сабой заўсёды нож бярэ. Няма ў нас зброі. На пісталет. Тага таксама няма. Карта. Таксама нельга прайсці сюды. Я не ведаю, чаму яно тут не напісала, што тут нельга. Ну ладно. Дакументаў няма. Выхад. Канешне, мы ніколі не можам выйсці, толькі далей прайсці. Ліфт не працуе. У мяне ж няма. Нож. Ну, иди сюда. Шипцы. Я не голодна. Ты глядишь. Где все? Мы повернулись. Ты.
Я тут помру. Я гэта ведаю. Што я падала? М. Мясо, каб пачвар адвлекаць. Окей. Хілка і кулі для пісталета. Штосьці туды правалілась, мабыць, ключ. Либо у меня было штосьці даўжэйшае, я магла б дастаць. Таксама тут вельмі многа каробак з кнігамі. І будзе вельмі цяжка ўсё гэта падняць. Мгм. Ключ. Сейф. Не, гэта не кніга, гэта алтарь. Алтарь? Што, о чым я думаю? Перазапісаць? Так. Ну, вельмі дзіўна, што тут такое ўсё адбываецца. Хаця мы нават не ў Silent Hill. Добра, што зараз быў сейф. Ну, трэба далей чекнуць усе камнаты. Нічого.
Бежи его. Мгм. Не вельмі цікавыя кнігі, тыя, якія везде можна знайсці. Магазины. Некаторыя з іх выглядаюць цікава, но ў мяне няма на гэта часу. Шекспир 1, Шекспир 4, Шекспир 2, антология Шекспира 3, антология 5. Мгм. Ну, сюды кнігі з пола, но у мяне зараз всё вельмі плохо са здароўем, так што трэба знайсці хілку, і гэта не хілка. Павествуецца аб трагедыі, вы вы гулец або аўдыторыя. Як бы была, напрыканцы ўсё астаецца, усё ідзе наперад да смерці. Першыя словы гэта ваша левая рука, сапраўдная лунатычнасць, танцуючы чалавек, які чуе нечутнае, якой імкнецца да каханай магілы, і там, мабыць, сапраўднае вар'яцтва яго чакаюць. А гэты гулец у смерць знаходзе сапраўдную смерць напрыканцы, убівае безымённага каханага. Яна яна прабіла сэрца, якое сумуе. Ань, привет. Мгм. Разве ложь не стварае праўду? Э, короче, разве порядочность не стварае маску, а, не няпраўды? Як вас жаль, вы miserable ones. Усё ж такі паміж э, гэтых няпраўд да канца не прыходзе, дзе дзе імкнуцца да смерці. Будзеш ли ты клапоціцца аб каханым? Праўда і няпраўда, жыццё і смерць, гульня ператварае белае ў чорнае і чорнае ў белае. It's not a silence brimming with love. Гэта не цішыня, якая у якой многа кахання. Разве не цішыня, у якой багата кахання, более лепш, чым проста добрыя слова?
М, Мірны сон лепш, э, чым трон замацаны кроўю. О май гад. Адна помста ад чалавека, які праліў кроў за двух, две моладасці пралілі слёзы за трох, тры ведзьмы прапалі, і толькі 4 ключы застались. Ну ўсё ж такі тут ёсць трагедыя. Ты гулец або аўдыторыя, тут нічога, што не можа стаць цацкай лёсу або проста тым, хто глядзіць праз клетку. Найс. Зачынена. Найс. У меня все плохо со здоровьем, я толькі пачала. Я просто дзяўчынка ў торговым цэнтры, якая спала, видела жудасны сон. Потым прачнулася, косці мужик да мяне падышоў, сказаў, што яму патрэбна мяне. Я і ён штосьці ведае пра то, як я нарадзілася, сказала ему пашоў нахер. Пайшла, вылезла з акна і убегла ад яго, і зараз тут у гэтым торговым цэнтры з'явіліся пачвары, ад якіх я ўбіваю, і я знайшла стрэльбу. У мяне є, пісталет. Вось. Тын-тын-тын. Ромео і Джульетта. Кинг Лір. Так, жорстка, но тут ён так сказал, што як быццам бы у першай часткі, галоўны герой пацяряў сваю дачку у Сайлент-Хіле, ён яе шукаў. Вось. І напрыканцы там, многа всего здарылася. Напрыканцы ён убег з младзенцам на руках, вось, з гэтага горада. І зараз тут все аснаванні думаць, што гэта дзяўчынка, гэта той младзенец, і пагэтаму яна спіць і бачыць там пачвар у сне. І гэта все адбываецца. Но пакуль мы гэтага наогул не ведаем. Вось. І гэта дзяўчынка вось заўсёды гаварыць, мой тата мяне чакае, я зараз трэба да яго дабрацца. Вось. Ну так, будзем глядзець, што тут дальше. Макбет гэта 3. О май гад. Я, паставіла самую вялікую складанасць галаваломак, і пагэтаму нам зараз трэба будзе чытаць Гамлет і Макбета. У першым фільме яны ўзялі гэты сюжэт, толькі взялі жонку. Ну, то бок там не тата шукае дзяўчынку, а маці шукае. Вось. Так што, а так все там амаль тое ж самае, як у першым фільме. Вось. Атэла. Ну, спачатку я просто паставлю все у звычайным. У асноўным так, адзінае, што яны ў першым фільме не так немного зрабілі, яны взялі пачвар з другой гульні. А тут є і ў першай, і ў другой, і я думаю, у трэцяй
є пачвары індывідуальныя для кожнай гульні, і яны типа м, ну тут є аб'яснение кожнаму ворагу вось. Мгм. А, і яны взялі некаторых іканічных ворагаў з другой часткі, напрыклад, Пірамід Хэда, і дадалі яе ў экранізацыю першай проста таму, што гэта такой типа іканічны персанаж. Но яму насамрэч няма, ну, аб'яснення. Вось. Ладно. Я пойду яшчэ раз перачытаю, што тут было. Мгм. Блін. Я зараз хацела зафоткаць все гэтыя падказкі. Но у меня... А, не, все, телефон працуе. Ай. Ну, я сама гэта з сабой зрабіла, выбрав гэтую цяжкасць. Мгм. Тын-тын-тын. А, блін, тут яшчэ не падпісана, што дзе. Блін. Ай. Макбет. Плеер. Тын-тын-тын. Будзеш глядзець або пойдзеш гуляць сама во штосьці? Мгм. Ам. Окей. Так. Ромео і Джульєтта. Не так багато заряду після того, як моя зарядка згорела. В мене залишилась така коротка, що я не можу
не можа трымаць тэлефон в руках, калі на заряджэ. Капец. Спачуваю цябе. М. King Lear. Король Лич. Ніколі не чытала. М. Так. М. Першае гэта танцуючы чалавек. Гэта либо Макбет, либо Атэла. Я думаю, што пакуль Макбет пусть будзе. А. Дрантоп. Мгм. Ну, типа, звар'яцелы чалавек, які танцуе і якой страміцца да магілы каханай. М. Далей там штосьці пра безымяннага каханага. М. Кароль Ліч будзе або другім, або трэцім. Пусть трэці пака будзе. Тут хай будзе гэта Рамео і Джульета. М. І напрыканцы паследняя падказка, так што першая кніга гэта адзін чалавек, якой шукае помсты, другое гэта што нет, нет, ладно, гэта не то. Так, што ён шукае помсты. 2 крыві за адну, потом 2 моладзі. Так, Ромео и Джульетта, потом 3 ведьмаркі і толькі 4 ключа застаецца. То бок 4 на апошнім, гэта на гэтым. Або вось гэтыя 2 яшчэ памяняць. 3, 1, 2, 5, 4. Або 3, 1, 5, 2, 4. Ой, не, я поставила самую гэтую высокую сложнасць. Гэта будзе тут точно не по порядку. 1. Нет. Ну, я паспрабую зараз. 3, 1, 5, 2, 4. 4, 4, 4, 4, 4.
Окей, тогда 3, 1, 2, 4, 5. 4, 5 это. Тут больш нічога няма. І ў меня вельмі мала здароўя, таму што монстры мяне пакушалі. Ну там больш нічога няма, то бок я ўжо весь мол абайшла. Я не хачу назад ісці да монстраў. Мабыць, я перапутала тогда Макбет і Атэла, ну проста яно там рэальна пра гульнявца гаварыць, а Макбет. А хаця яшчэ напрыканцы яшчэ там гаварыцца пра што всё трагедія, выгулец або аўдыторыя. Цернофан. Ай. А может, Гамлет перший? Так, не, Ромео и Джульетта точно сюда. Дальше что у меня было? Дальше у меня было вот это. Мне цікава, яна штосьці скажа, калі типа я тут правильно все зраблю. Мгм. Ну просто гэта бы хоць немного б дапамагло, калі б яна такая: "Ей, ты всё правильно зрабіла". Я не ведаю, чаму я зараз гэта делаю. Ай. Мгм. Ну, зараз буду гуглить, что такое Отелло, потому что нет, я не читала Шекспира. Мгм. Отелло, короче, гэта пра якогасьці ваеннага камандзіра, які быў заманіпуляваны, каб падазраваць сваю жонку у том, што яна яму, короче, здрадзіла. Oh my god. Why are you? Короче, Отелло гэта пра каханне, то бок там штосьці было яшчэ на трэцім месцы пра каханне. Мгм. Ну, кароль Ліч. Гэта зразумела. Макбет. Мгм.
Ну яшчэ тут цікава што гэтая гульня пачынаецца не ў Silent Hill'е, усе астатнія пачынаюцца ў Silent Hill'е. Мабыць, 4 тут будзе. Мгм. Так, штосьці там. Ну, хай будзе так. 4, 1, 5, 2, 3. Или 2, 5, 3. Пам, пам-пам. Будзе цікава, калі мне надо, типа, было і расставіць кнігі, і яно потом ідзе, типа, ну, паўтараецца, што, типа... Мгм. Жалко, што нельга тут хутка змяніць. Запіска. Ну, мабыць. Эх. Ніколі не недаацэньвай метад падбора. Мгм. А як вы сябе уяўлялі Хэллоуін? Мгм. Мгм. Ну, блін. Ты сабе прыдумала добрае заняцце, калі ставіла навіщо лівінскі? Так, так. Ну чаму бы і не? Зараз прыйдзецца чытаць Шекспіра. І тады гэта ўсё. На год наперёд все 5 часткі анталогіі, каб вырашыць гэтую. Ой, так, всё, я адкладываю геймпад.
Ну, насамрэч я проста у іншых, у першай, у другой часткі я таксама ставіла типа высокі ўзровень, і всё добра было. То бок у першай там тока напрыканцы былі такія прям сложныя галаволомкі. Вось, у другой всё добра вообще было. Так што я не ведаю, што гэта за пайшло. Мгм. Напрыканцы свайго жыцця кароль Ліч раздзяляе сваё багацце і землі паміж сваімі дачармі Ганелі і Рэган. М, Якія змагаюцца за м, яго внимание. The King. І трэцяя дачка Карделія. Таксама ён ей прапанаваў трэць каралеўства, но яна адказалась. Мгм. Замест гэтага яна прапануе м, проста, каб ён яе паважаў, а і ён яе ён яе лішае ўсяго, дышонар, ён яе ганабіць за гэта, вось. І таму што сам кароль хоча тока, каб яму жопу лізалі, вось. І другія дачкі з-за гэтага яго пасылаюць, і ён, становіцца бамжом. Ну, беспрытульным і сходзіць з ума. Цікава. Ну, гэта Мгм. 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 Цябе як паспрабаваць перакласці? Я проста я яе зараз пафоткала на телефон. Но яна вялікая. Вот смотри, спачатку тут трагедыя. Ты гулец або аўдыторыя. Напрыканцы нас чакае смерць. Першыя слова тваей левай рукой. Хтосьці, хто звар'яцеў, танцуючы чалавек, якой чуе тыя словы, якіх ніхто не чуе. Ён ідзе да магілы сваёй каханай, і там, возможно, сапраўдная звар'яцеласць яго чакае. То бок гэта хтосьці, ну, хаця не, гэта не Рамео і Джульета, гэта, мне здаецца, Макбет. Хаця не Макбет, а Атэла. Я уже забыла, что там Отелло. Что в Отелло происходило? М.
Так, гэта той, якой сваю жонку падазраваў. Мгм. Мгм. І напрыканцы Атэла суіцыд робіць. М. Ладно, далей. Як і гэты, які моліцца на смерць, ён знойдзе сапраўдную смерць напрыканцы. А, убівае безымяннага каханага, яна прабівае сэрца сумотай. Ну яна тут Джульетта. Другое, мабыць, Джульетта. Но першае пра смерць можна прапусціць, що це пра Ромео і Джульетту. Бо яны ж там всі паміралі. А тут все паміраюць. Тут і в Гамлеце паміраюць, в Отелло паміраюць, в Ромео і Джульетте паміраюць, в Королі Лірче паміраюць. Ну, як бы у Шекспіра все паміраюць. Мгм. Killing the Nameless Lover, Шекспір стар. Так, першае там так можна было прапусціць, но другое ўжо точно там пайшло пра каго-то там, хто звар'яцеў. Вось. А, ну, короче, другое я упэўнена, што гэта Ромео і Джульетта. Што? Хаця безымяннага любоўніка Ромео і Джульетта ведалі адзін ад аднаго. Ну ладно. А тут ложь приглашае праўду. Тут мгм. Той, хто кажется, кажется добрым, но носіць маску, маску лжи. And thou pitiful, thou miserable. І такія жаласныя, і такія все жаласныя, такія все несчастныя. Гэта я не ведаю, хто там быў. Все жаласныя, все несчастныя. Тут точно не Король Лірч. Мабыць, Гамлет. Тады 4 будзе. Усё ж такі паміж гэтай лжы да канца не прыходзе. Therefore, той, хто жадае смерці, будзеш ли ты даглядаць за сваёй любоўю? Праўда і ложь, жыццё і смерць, гульня, ператварэнне белае ў чорнае, чорнае ў белае. Гэта я не ведаю. Што гэта значыць? Мабыць, і Макбет. Ну, у нас 2 асталось, так што хай будзе Макбет. І паследні будзе Король Лірч. Хай будзе так. Разве не цішыня з любов'ю не больш ценная, чым проста добрае, чым проста, як это, любадзейства? Мірны сон лепш, чым трон з кров'ю. О, трон з кров'ю. Король Лірч, точно. Гэта тады апошні Король Лірч. І вось тут яно ідзе. Мне здаецца, вось гэта пералік всего. Адзін чалавек, які помсціць і пралівае кроў 2, потым другой сказ гэта 2 моладзі, якія плачуць адзін па другому, трэція гэта вядзьмаркі, якія прапалі, і только 4 ключа застаецца. Ах, ну ўсё ж такі у гэтым і трагедія. Не з'яўляецца ли гулец аўдыторыяй? Вось мне здаецца, гэта яшчэ апошняе, і яно тут мяняе местамі штосьці. То бок плеер мяняецца местамі з аўдыторыяй. There is nothing. Тут нічаго, што не можа стаць
цацкай судьбы або проста гледачом, які глядзіць у клетку. Ну, я тут уже штосьці зноў надумала, паспрабуем яшчэ раз. Так, згодна, складна. Тын, тын, тын. Нет, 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 нет. Але я памятаю, што нам в школе рассказывали, што Ромео и Джульетта не про любовь, а про тое, што вони гралі з смерцю, бо вони ж прикідаліся, што памерлі, і це якраз призвело, што потым усе памерлі. Насправді. Так, так. Мабыць. Будзе прикольна, калі тут яшчэ грае роль тое, якую я кнігу ставлю першую, якую другую. Бок што тут типа Не, ладно, я ўпэўнена, што 5 гэта будзе першае, Ромео і Джульетта гэта гэтае. Мне здаецца, я тут зараз проста все гэтыя камбінацыі пераспробую. М, м. Там, там. А яшчэ, кстати, гэтая фраза, што напрыканцы астаецца 4 ключы, мабыць, гэта проста типа 4-я кніга апошняя. М. І яшчэ там прикольна так гучыць, што адзін чалавек проліў кроў двух, то бок 1, 2. 2 моладзі плакалі па тром, то бок 2, 3. 3 вядзьмаркі прапалі. Просто 3. І только 4 ключа застаецца. Типа 1, 2, 5. Точнее, нет. Точнее, стоп. Один плюс 2 будет 3. 2 плюс это будет 5. Тут я не ведаю. Наоборот. Там взагалі забагато рядків, як на 5 кніжак. Того дуже цяжка. Так, так. І там яшчэ на гэтым ёсць ну просто так, я згодна, што странна, што яно тут дае, ну гэта можа такое быць, што яно дае мне расставіць, потым я не ведаю, каб я шла
будзе прышпільна, калі я тут таксама штосьці ўжо прапусціла. Ну, по-моему, не. М. Ну, з другога погляду, так скоро захоча заспаць, і мы пойдзем спаць. Мабыць. Мгм. Зараз я кое-што зраблю, каб нам было. М. Ту-ту-ту-тум. М. Ой. Так, ну что, працягваем. Так, ну тое першае, што гаварыць пра трагедыю, гэта проста гаварыць, што типа на гэтай кнігі. Так, будзем чиліць. Што гэта проста пра кнігі. То бок кнігі пра смерць, што тут все трагедія, все заканчивается смерцю, гэта типа нас наталкивает на то, што мы тут павінны штосьці вырашыць гэтымі кнігамі Шекспіра. Вось. Так. Першие слова левой рукой
звар'яцелай галунаціка, танцуючага чалавека, якой чуе слова і якой імкнецца да магілы сваёй каханай альбо каханага, мы ж не ведаем, дзе сапраўднае вар'яцтва і лежыт. Другая падказка, ну, другая старонка, гэта што так жа, як і гэты, які гуляў у смерць, і ён знайшоў напрыканцы смерць. Ну, Атэла ж знайшоў напрыканцы смерць. Так, суіцид. Ай. І будзе Атэла першый. Яна знайшла короче, другая падказка пра безымяннага любовніка, яна пранзіла сердце сумотай. Пранзіць сердце сумотай. Ай. Макбет про политику. Блин, я короче, вела сокращенный Макбет, и тут одразу просто Википедия, не Википедия, Google пишет, что 3 ведьмярки говорить, короче, генералу, что ён будзе каралём з Шотландии, то бок гэта типа их предказанне было. Ну капец. І Макбет гэта трэцяя гэта кніга. 3 ведьмярки, трэцяя антологія. Это все пачынае маць сэнс. Боже мой. Ладно. Ну будзе прикольно, калі гэта трэцяя кніга. Ну там же в падказке яна і трэцяя, ці яно. Раз, два, три, 4. Если это 1, 2, 3, 5, 4 код, я просто... Не. Так, блин, ну перший павінен быць Атэла, ну камон. Короче, Атэла просто про... Атэла чорний генерал, який служить у Вені або у Венеції. Короче, призначає Кассіо Анілага своїм лейтенантом, і Кассіо зайздростить, і... Точнее, Лагу зайздростить Кассіо, і...
Скачивай музыку и слушай ее оффлайн. Подбирай Короче, настроение, ён заспокаивай жонку мозг. Отелла Всё это достаточно подставляе, каб Отелла думал, што яна яму... Ой, што яна з іншым, короче... Што, а не, што яго жонка з гэтым Касіусу сустракаецца, якога ён павысіў. Ой. Короче. Ну, мы до ранку тут будем сидеть. Но ничего. Тын-тын. Там все про то, что все. Так. Гамлет прывід караля Даніі гаварыць свайму сыну Гамлету, каб ён адпомсціў за яго убийства, убив нового короля, дядю Гамлета. Гамлет звар'яцеет, думае аб жыцці і смерці і жадае помсты. Мабыць, першы гэта Гамлет. О май гад. Хаця тут типа першы ён імкнецца да магілы любімага або любімай. Так што гэта не пра гэта. Ты просто давай, можа, Отелла да рядка. Дае що пра брехню ці щось таке. Так, не, першая точно не Отелла будзе. Першая, можа, тады гэта Гамлет. Ой, что может быть не так? Я попробую пятую и другую. Мне здаецца, яно мне не скажа. Я буду тебе пытать. Нет? Все? Это все? Ну, бачиш, яно нічого не робить, не клікає, то бок. 3, 4, 5. Все. Далей нічого не говорим. Так, музичка, дякую. До речі, треба поставити зброю. Нема куль. Ладно.
а не працуе. А. Ну там трэба потом складывать, так, типа, что там тое сложить з тым-то. Множить. Так, так. Я так и думала. Ладно, повертаем. Тын-тын-тын. Мгм. Не-не-не. Стоп, стоп, стоп. Допустим, першае мы помножаем на 2. Другое мы помножаем на 3. 3 ведьмы пропали. На 0. Тогда 0 атрымаецца. І застаецца 4 ключа. Ну а 5-я книга нам тогда навошта? Понятно. Так, 2 на 2 4. 1 на 3 3. 3 на 0 0. 4 на 4. 4 на 4. 16. 16. 5. Там 2 4. 1 на 3 3. 3 на 0 0. 4 оставляем. 5. Ну, короче, я переоценила свои здольности. Так, такая цікавая. Аня, короче, я зайшла просто почитать пачатак, ну, на сайт там таксама. І тут, типа, есть на нормале, гэта одна загадка. А на хардзе гэта іншая загадка, то бок яны ж тут змяняюцца. Я паглядзела, і ты мне походу прадыктавала, гэта нават не нормал, потому что на нормале тут код 2 4 5 1 3, а ты мне подказала, что 2 1 3 4 5. Вось.
А я зараз просто вниз пролистала до складной, и тут я была права по поводу четверки. Ну, по поводу того, что Хамлет перший. И я далее уже не читала. Но я уже побачила, что Гамлет перший. Вось. Ну там так само, кажись. Я на ангельский посмотрела. Так что протягиваем. Повертаемся. Я униз так само немного проглядела, и Ромео и Джульетта так само. Так, поэтому это и так тяжко, что я же тебе говорила, я выбрала тяжку именно сложность для вось гэтага, для загадок. То бок для баёўкі у меня нормалёвая сложность, а для вось гэтага, то бок это моё пекло. Вось. Моя персональная. Мне здаецца, тут точно 3-5-2 будзе. Ну, двойка точно апошняя, я упэўнена. Ладно. Гавары, мне далей чытаць, як вырашаць гэтую галаваламку, бо не. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну, мабуть, тебе там унизе, и ты мне просто подкажешь. Ладно, все, читаю далей. 5. Блин. 5, 2, 3. Ой. Ну, ничего не отбывается. Четыре, 1, 5, 2, 3. Угу. Так, и перший номер мы помножаем на 2, як я уже говорила. Я побачила унізе, что там треба штосьці помножать, но я не читала, то бок я просто... Зараз, як я ранее думала, далее мы другий номер на 3 помножаем. Далее помножаем на 0. Двойку либо помножаем на четверку, либо оставляем так само. Тройку так само, либо помножаем на четверку, либо оставляем так само. Але тут все равно вказано, что треба потом умножить номер книжки на то, что написано на рядках. Так. Ну, зараз поглядим, знаем ли мы таблицу умножения. 4 на 2 — 8. 1 на 3 — 3. 5 на 0 — 0. 2, 3 попробуем. Не. Ладно. 8. 3. Или 3 на... Или 1 помноженное на 3 — это 1. Это 1. 8, 1. Ладно. 8, 3, 0. Ладно. 2 на 4. 8. Нет.
Мой так само. Почекай. Ладно, все, я читаю далей. Перший номер треба умножить на 2. 4 на 2 – 8. 8. Другий треба умножить на 3. Так, на 3. Тройка получу. І 3. Ой, я побачила. Коротше, зараз я тобі об'ясню. Я ведаю, ти, мабуть, не хочеш гэта чуць. Короче, першее число умноженное на 2, другое число умноженное на 3. 3 ведьмарки пропали. То бок мы літару 3 увогуле убираем з гэтага кода. І 4 ключа, то бок 4 лічбы у нас застаюцца. То бок мы потым не 5 на 0 не умножаем, не 2 на 0 не умножаем, просто тройку. Тройка пропадае, у нас застаецца 4 ключа, 4 лічбы. Дзякую парталу IGN за спонсорства гэтага праходжання. Ладно, что я там говорила? 8, 3, 5, 2. Як тут вообще штосьці зараз робіць далей? О, гэтая жанчына выглядае як жанчына з першай часткі. Эй, ты хто? Где все? Что это за подчвары? Докладно, штосьці мне. Расскажите. Все начинается спочатку. Рай, якой чалавечества разграбіла. А ты не ведаешь? Твоя моц патрэбна. Что ты несешь? Я Клаўдія. І якога... Што мне з гэтага? Памятай мяне, твоє сапраўднае нутро. І таксама тое, кім ты павінна стаць. Ты той, хто прывядзе нас у рай кровавымі рукамі. Клаўдія, так? Ты чё, гэта ўсё зрабіла? Это просто была рука Божья. Почекай. Нічого не розумію. Що яна хоче, каб я успомнила? Ну, короче, гэта вось Клаўдія у першай гульне яна была предводительницей культа, якая у Сайлент-Хіле і, короче, і зрабіла з Сайлент-Хіла вось гэты пекла на зямле. Яны там типа адкрылі партал у ад. Вось, і хацелі, каб там яе дачка гэтай Клаўдзі ім нарадзіла Бога, ака там д'ябла. І вось гэтае вось всё. І галоўны герой іх там... Ой, бля. Ну, пачвар я не чую пакуль, но гук не вельмі добры. Чаго не адчыняецца? Лифт.
Ой, у першай гульне ўсе вось гэтыя ліфты або там якісьці доўгія лесвіцы, гэта быў як сімвалам, і пасля гэтага ты мог перайсці типа у дрэнную версію Silent Hill'а. Вось. То бок зараз я баюсь, што могуць адчыніцца дзверы, і там будзе проста всё будзе кепска. Радіо? Што яно рабіла на даху? Ну, гэта хаця бы аб'ясняе гэтую статычны шум, што я чую. Ну, ўсё, што гэта радыё, ўсё, што гэта радыё падбірае, гэта статычны шум. Яно што не працуе? Ну, блін. А ў мяне няма кулі. Is this a dream? Гэта сон? Не, It's gotta be. гэта павінен быць сон. Ну, Not even a kid could believe in this. нават дзіцяці ў гэта не паверы. But when am I going to wake up? Калі я праснусь. Бля, не. Так патрэбна было? Ой, фу. Ну, у мяне не было хілак. А, гэта такі гейм-овер. Ай, боже. Сохранялася вельмі даўно. О, аўтасейв. Алілуя. Ну, я паспрабую ножом сабаку перамагчы, таму што, ну, я не магу бегчы. Ну, там 2 сабакі. Яшчэ хтосьці. Ладно. Да ну, хилки. Я не зразумела, у меня были кулі? У меня весь этот час были кулі? Нічого. Ампула. Сейф. Зараз я чекну всю комнату. І журнальчики. Канапа. Угу.
ампулы. Ампулы гэта для босаў будзем выкарыстоўваць. О, можна гучнасць радыё таксама падкруціць. Я ведаю, што я забыла штосьці вельмі важнае, і калі я гляджу на гэты знак, я чувствую, што лепш не ўспамінаць гэта. На мне галава баліць, калі я гэта раблю. 1,5 гадзіны мы тут. Куда ты стреляешь? Ладно, по стареньким. Тут 2 собаки. Чудоўна. Ладно, да апошняга зараз будзем біцца. Нават калі я стану на стол, я не смогу дастаць лесвіцы. Ой, мне трэба штосьці доўгае, каб дацягнуцца. Так, я выйшла з ліфта, пабегла сюды. Нічого, потом сюды. Мгм. Мгм. Ну ладно. Я насамрэч просто хочу зараз памярэць. Наша фірменная нічога. Так. Ох, бля. Паркур. Мгм. Там было папярэджанне, пожалуйста, выключайце свет, выходзячы з комнаты. О, фонарик. Мгм. Мгм.
Мгм. Ой, ліхтарик. Боже мой. Який фонарик. Похиляемся. Да. Нет. Одна секунда мяне аддзяляла ад гэтага сабакі. Мгм. Не думаю, што тут штосьці вартае у гэтай коробке. Сукенкі. Бронежилет. Ён цяжкі, но павінен захищаць. Я буду бежать медленней, но зато буду защищена. Ну тут больше нічога няма. Блин. Трэба будзе вяртацца. О, господи, я вспомнила, як камеру поворачивать. Жаночая прибиральня. Гэты адбельватель. О, там хтосьці есть. Стукае. Везде кроў. Нікаго няма. Гэта мне хтосьці адпавядаў, або гэта проста я. А, брудная вада і штосьці там останавливае яе, каб не зліцца. Ой, короче, достать тое, што там спыняе воду. Так. Ugh, forget it. Нават і This не is думай. way too gross. Вельмі брудка. Брудка. Who would even think of doing something so disgusting? Хто вообще падумае такое зрабіць? А па-моему, першай або другой часткі адзін з герояў гэта і рабіў. Руку суваў туды. Так, мы выходим, бежим налево. Мгм.
Так. Мгм. Ну, тут больше дверей не бачу ў гэтым карыдоры. Трэба павяртацца да сейва, да сабак. Еще раз налево, направо, налево, прямо. Я хочу засейвиться, как не просрать гэтае. Куды тут? Аллилуйя. Зараз тут справа чекнем. Мгм. Блин. 5 куль. Ну, так, пробач. А, блин, у меня ж мясо яшчэ є. Мабыць, я могла бы их отвлекать. Вытягиваем наши прыгоды. Так, стоп. А куда мне тогда идти? Идти. Ну, я яшчэ прыбегу там, дзе было много пачвар. Ну я просто так тады зараз сліла, тады мне трэба загрузіцца. А ты больше никому не казала за стрим? Не. А кому мне трэба было яшчэ гаварыць? Больше не працую. Не, ну просто в том плане, что хто яшчэ у такой час не спіць. Я больш пра гэта. Я насамрэч зараз загружусь
і пабягу адразу, каб не траціць кулі, ну, таму што я тут нічога не знайшла у гэтай часткі. Ну, там только, короче, всё плохо. Так что у меня. Ладно, я тебе так перезапущу. Ой, і ў мяне ж няма гэтага тэлеграм-канала або штось такога. Куды можна скінуць. Эх. Я ж нават не ведаю, буду ли я пасля гэтага, ну, гэту гульню, мабыць, і прайду потым, ну, дапрайду. А астатнія я ж не ведаю, буду ли я калі-небудзь увогуле стрыміць. Мої друзі спять у такий час. О, ні, тут шмат. Окей, дякую. Ну, мені нікуди туди більше йти. Хоча у мене є... Як його? У меня є для туалета отбеливатель. Это не туалет. Где туалет? Наступная дверь. Что? М-м. А тут, мабуть. Тут просто написано отбеливатель, то, что, точнее, не отбеливатель, а именно як сода, якою використовують, каб чистити туалети. Ну що? Що ти від мене хочеш, Оля?
М. Так, згодна. Хлорка не допоможе. Мабуть, я щось тут не бачу в комнаті. Тому що у мене раніше не було ліхтарика. Ну, використовуй. Вітаю, Ліля. Я тут не ведаю, што рабіць. Ну, як і заўсёды. І як это? Добрага вам Хэллоуіну, кстати. Спадзяюся, што сёння штосьці рабілі хэллоуінскае. Святкавалі. Короче говоря, я толькі пачала Silent Hill 3. Ты не глядзі, што стрым ідзе 2 гадзіны ўжо, амаль 3. Вось. Таму што... Бля. Всё? Ну, всё. Таму што мы вельмі доўга сидзелі на адной галаваломкі. Вось. Ну я і тут не магу яго. А што мне тут рабіць? Вось, тут всё толькі пачалось. І зноў той жа гук. Что-то уже встигла на ночь пересрунькать. Ну... Мне падабаюцца стрымеры, якія іх рот закрывае адразу, калі вылазіць скрымер. Тут насамрэч няма скрымераў. Акрамя гэтых пачвар, якія проста прыгаюць з ніадкуль. Бля, я пропустила ее першы раз. Окей. Ну, з добрых навін мы зараз можам опусціць лесвіцу. Калі я не памру. Ну, вітаю. Просто.
Я, до речі, маю одну улюблену пісню білоруською, тільки виконавця не пам'ятаю. О, можеш написати те, що ти пам'ятаєш з цієї пісні? У нас. А, можеш мені в лічку написати, коли що. А, небезпечно, це не. Хутчэй всяго гэта нізкіс. Ну, мабыць, і не. Нізкіс або НРМ. Щось таке. Ну, гурти. О май гад, як добра. Нейкае цела. Гэта ж не павінна тут быць жа, гэта ж не шпіталь. Не, гэта не шпіталь. Ага. Нет, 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 нет. Назад. Это... Ну, ось зараз може бути скример. Ні. Нема. Сейф, сейф, сейф. Ладно. Блин, на во что я пошла, не сохранилась. Назад. Ладно. Зараз похиляюсь. І заховаю вогню. Так. Вроде никого не было. Орешек. Да, низкий. Це щось популярне. Насамрэч, ну, скажем так, ну, сярэдняй папулярнасці, так скажу. Вось. Но гэта вельмі цяжка зараз сказаць, што штосьці папулярнае ў Беларусі ці не, таму што вось яны, па-мойму, у чорных спісках, іх нельга просто. Ну, слухаць можна, но там іх, кароче, лепш не згадваць. Вось. Тут было серебряное кольцо. Апошні раз, калі я тут была. Жаль, што больш няма.
Стойте, вообще есть? Тут все зачинено. Ну во что я сюда шла? Ладно, лифт зараз спробую, коли нет. Просто загружаю. Мгм. Ладно. Ну, странно, что тут и можна було попасть, но нічого зробити нельга. Специфічно. Ну, яны просто як першыя монстры тут, наколькі я зразумела, ідуць. Мяне зараз тут заб'юць. Манекены. Тут их слишком много, и гэта быстрые вораги. Мгм. М. Адчыніла гэтую дверь. Навошта? Не ведаю. Униз або вверх. Вось сюды. Зачинено, зачинено. Жестко жонка. Угу. Это что, собака подчвара, якую барбекюшницу положили? Хто вообще такое зробіць? І хто вообще гэта есці будзе? У яе штосьці у жываце. Ключ. Як цудова. Бутылкі віна. Я не вельмі хочу штосьці тут вообще дакранацца, а тем более піць і есці. Добра? Замок сломаны. На том этаже была дверь так
якая ключом адчыняецца. Ну, што ж. М. Як цудоўна, яшчэ адзін туалет. М. І ў чым сэнс? Тут павінна ж хоць штосьці быць, камон. Я з апошняй навіны бачыла толькі, як Трамп крычыць, што хтосьці там в Америке, там эмігранцы едят собак и кошек, типа похищают у добрых белых американцаў іх жывёл і едят іх, вось. Гудбай. Ты думаешь, нас не едят? Мені у селі один бімж розповідав, що в його діабет, собачина там щось там добре впливає, туберкульоз такой тоже жиром собак. Доказали, що ніби він у них крав собак. Найс. Які добрые люди вось живуть на свете. О, не-не-не. Ну что, вниз. Мгм. У пропасть. Мгм. Дякую. Люди скрізь є нормальними, але в тих азіатських країнах собаки їли просто так. І це ж була як звичайна страва. Так, там ёсць такі, як казаць, звычаі. Ну, былі, як мінімум. Мне показалось, что я пришел, як хтось говорив тата.
двері, потім. Угу. Використовували ключ. Нічого важного. Окей. Стальная труба. О, наконец-то. Ох. Меню. Кажись, тут ранее было кафе. В Індії ж наче між кров і мо, а здесь це священна тварина. В Індії наче корів не їдять, це типу священна тварина. Прикиньте, здесь індійці ржуть зараз, ха-ха. В Європі їдять корів. Так? Гэта ж, па-мойму, свініна у мусульман. Таксама яны не едят свініну. Вось. Багата чаго. А мы едим все. Ну что, 1, 2, 3, let's go. Мгм. Так, Ань. Тебя чуть не забанила зараз, но я тебя выработала. Блин. М. Растворитель. Про собак починали. За правду бань, оговорка белорусский. Понял. Так, не, я дозволила. То, что она писала про мусульман. Вы ничего не чапаем. Кажется, у меня тут не прогрузился этот. Пустя. Чому я не хочу лізти? Ну ладно. Пойдем далей. У нас тут багато чого.
О! Блін. Насамрэч, на гэтай цікавай ноце мне здаецца, я ўжо хачу ісці спаць. Так. Мы упалі. Мы ўжо... О, кстати, паглядзіце. Я тут зарабіла яшчэ вось такую штуку. Алло, так, я тут. Так, все. Дякую вялікі за падтрымку, за подпіску, калі там хтосьці падпісваўся, калі не падпісваўся, то падпішыцеся. Хутка. Буду праверяць. Вось. Гарнік.